Улады зліквідавалі яшчэ адно выдавецтва з метра Коласа. Рашэнне вынес эканамічны суд. Падставай стаў зборнік гістарычных дакументаў, вызваленыя і заняволеныя. Колас займаўся выдавецкай справай 35 гадоў. 20 на гадзінніках у эфіры «Аб'ектыў» Віталь Бабін. Добрый вечар. Запрашаю шаноўнае гаспадарства на выданне па-беларуску і без цэнзуры. Студыя КДБ «Фільм» прапагандысты выпусцілі стужку пра тэракты, якія нібыта рыхтаваліся на 9 траўня. Хочуць паказаць, што закладаць людзей, стучаць, даносіць на сваіх сяброў – гэта нармальна. Лукашенко пасля параду так і не з'явіўся на публіцы, а што будзе, калі не з'явіцца на агул? Две асобы, якія абсалютна падтрымліваюцца Крамлём, яны прадстаўляюць рускі свет, і на каго зробіць выбар, стаўку Крэмль, я думаю, што ў таго і больш будзе шансаў. 13 гадоў за нібыты распаўсюд ідэяў беларускага нацыяналізму. У Менску вынеслі прысуд заснавальніку артсядзібы Паўлу Белавусу. Насаліў ён ім тым, што ён распаўсюджваў сапраўдную, шчырую, несавецкую беларускасць. Беларускую беларускасць. Тэлекампанія КДБ ў супрацоўніцтве з «Журфак Прадакшн» прадстаўляе. Сілавікі Лукашэнкі абвінавацілі ўкраінскія ўлады ў падрыхтоўцы тэрактаў у Беларусі акурат на свята 9 траўня. Абвінавачанне прагучала ў эфіры дзяржаўнага тэлеканала ОНТ у рамках прапагандысцкага фільма «Забойная пасылка». Дарэчы, ва ўкраіне і фільм, і сам тэлеканал заблакаваныя на Ютубе за шматразовыя скаргі за парушэнне закону стваральнікамі відэа прапагандыстамі Лукашэнкі. Падрабязнасці ў Ярослава Стешыка. Зачет автоматом сходите на инфочас, чтоб потом всю жизнь не бегать с автоматом. Тэлеканал ОНТ, які абслугоўвае Александра Лукашенко, выпусціў у эфір чарговы псеўдадакументальны фільм аб працы КДБ. Псеўдадакументальны, бо ў ім рэальныя людзі, якім пагражае расстрэл, перамяшаныя з акторамі-непрафесіяналамі, якія граюць сцэнкі аб важнасці супрацы з КДБ. Аўтары фільму сцвярджаюць, што падначаленыя Івана Церцеля раскрылі дастаўку ў Беларусь кампанентаў для самаробных бомбаў. Затрыманыя прынамсі 4 асобы за нібыта супрацу з галоўным управленнем выведкі Міністэрства абароны Украіны. Відавочна, мэта была паказаць, наколькі эфектыўна працуюць беларускія спецслужбы, што іх усё выдатна атрымліваецца, што яны прадухіляюць тэракты і што ў беларускім грамадстве, канешне, ёсць яшчэ людзі, якія, так мовіць, гатовыя супрацоўнічаць з тэрарыстамі, з украінскімі спецслужбамі, але іх няшмат, і беларускія спецслужбы з імі выдатна, эфектыўна змагаюцца. Паводле сюжэту, у Менск з Украіны ў пасылках выслалі 2 электрычныя пліткі, у якіх схаваная выбухоўка. Нібыта гэтаксама украінская выведка рабіла для дастаўкі бомбаў у Крым. Выбухоўка амерыканская, Сі-4, едзе звычайную поштаю з Украіны ў Італію, а гэта дзяржава НАТО і Еўразвязу, а адтуль на тэрыторыю Еўразійскага эканамічнага саюзу, а потым у паштовае аддзяленне ў Менску. Выбухоўка, дасланая, як вынікае з фільму, поштай. На якіх ідыётаў ўсё гэта разлічана, што праз пошту можна атрымаць выбухоўку. На відэа ОНТ 2 электрапліткі знаходзяць па-рознаму. Адну вяроўкай выцягвае з зямлі сапёр, другую проста дастаюць рукамі. У раскручаных плітках нібыта кампаненты выбуховых прыладаў. Мы паказалі гэтыя кадры спецыялістам сапёрна-выбуховай справы. Чыста тэарэтычна кампаненты падобныя. Дыстанцыйнае кіраванне, электрадэтанатары, выбуховае рэчыва. Але муляжы гэта ці не, як вызначыць? І калі не муляжы, ці не са складаў КДБ? КДБ сцвярджае, што 2 кілаграмы амерыканскай выбухоўкі хапіла бы, каб пусціць пад адхон некалькі цягнікоў. Тут штосьці made in China, падобна на літыева-палімерныя батарэі, а потым на стале ў судмедэксперта гэтага няма. Нават калі на стале выбухоўка Сі-4, ніякай сувязі з пакетамі з нібыта аператыўных здымкаў правесці немагчыма. Для пераканальнасці бомбу паказваюць у службовым кабінеце. На 21-й хвіліне фільму дэтанатары ЭДП, электрадэтанатары прамысловыя, а на стале ў судмедэксперта ЭДПР,
Прамысловыя, разьбовыя. На стале нават электраплітка іншая. Не стараюцца нават з фальсіфікацыямі. Паводле сюжэту, затрыманыя грамадзяне Беларусі, падазраваныя ў здрадзе дзяржаве, супрацоўнічалі з Валерыем Водзіным, байцом палка Кастуся Каліноўскага, беларускага падраздзялення ЗСУ. У палку Белсату паведамілі, што Валерый ужо больш за паўгода там не служыць. У фільме паказваюць перапіску Валерыя з падазраванымі, але невядома, ці ён гэта насамрэч. Стваральнікі фільму робяць акцэнт на сексуальнай арыентацыі Валерыя і аднаго з падазраваных. Нібыта абвінавачваюць іх у гомасексуальнасці. Гэтай тэмы ў Беларусі раней у такой ступені, як гэта ў Расіі, дзе яна адна з галоўных у прапагандзе ўжо пэўны час, у Беларусі гэтага не было. У пастановачнай частцы фільму задзеяныя выкладчыкі ды студэнты журфаку БДУ. Іх пазнала газета «Наша Ніва». У ролях у КДБ Аліцыя Пенюта, дацэнтка кафедры перыядычнага друку, Алеся Кузьмінова, загадчыца кафедры тэлерадыёвяшчання, студэнт Уладзіслаў Пералыгін, а ў галоўнай ролі студэнт Ілля Міронаў. Напрыканцы фільму ён паказвае, што калі табе прапаноўваюць забраць пасылку з-за мяжы, то трэба ісці ў КДБ. Мне вельмі яго шкада, ён проста пачаў свой прафесійны шлях вот з такой вялізнай плямы на самім сабе, якую потым яму будзе ўжо ў дэмакратычнай вольнай Беларусі вельмі цяжка адмыць. Яны хочуць паказаць, што закладаць людзей, стучаць, даносіць на сваіх сяброў, гэта нармальна. Не, гэта ненармальна. Эксперты мяркуюць, што фільм быў створаны загадзя, але яго адмыслова паказалі цяпер, каб адцягнуць увагу ад здароўя Лукашэнкі. Яраслаў Сцешык, Белсат. Пасля 9 траўня Лукашенко ўжо другі дзень не з'яўляецца на публіцы. А напярэдадні, падчас параду у Маскве і ў складанні кветак у Менску, усім кінуўся ў вочы ягоны нездаровы выгляд. Лукашенко нават не выступіў з традыцыйнай прамовай да Дня перамогі, даверыўшы яе міністру абароны Хрэніну. Стан здароўя самаабвешчанага прэзідэнта стаў гарачай тэмай у незалежных медыях і сацсетках. Усё часцей гучыць пытанне: а што будзе, калі Лукашэнкі не будзе? Хто мае атрымаць па ім уладу ў свае рукі? Разбіраўся Валентин Васіленко. Лукашенко ўжо другі дзень не з'яўляецца ў медыйнай прасторы. Здавалася б, нічога асаблівага, калі б не ягоны хваравіты выгляд 9 траўня ў Маскве і не адмова ад выступу ў Менску вечары таго самага дня. Стан здароўя самаабвешчанага прэзідэнта выклікаў хвалю абмеркаванню недзяржаўных медыях. Прапагандысты ж узгодненай рэакцыі на чуткі пакуль не дэманструюць. Господи, да всех вон уже пытаются делать заболевшими в кавычках и Вучича, и Эрдогана, и Путина. Успокойтесь, все нормально. Нягледзячы на асобныя няўцямныя запэўніванні, што ўсё як мае быць, здароўе Лукашэнкі застаецца гарачаю тэмай у сацсетках. Дзед прыкінуўся хворым, каб хутчэй з'ехаць з зоны паражэння дронаў, а вы тут развялі ўжо наіўных надзей. Калі Лукашенко памрэ сёння, беларусам будзе наканавана святкаваць 9 траўня да скону дзён. І гэта было б здорава. Качанова, ці гатовая ты прыняць кіраванне Саветам бяспекі на сябе, ці не? Качанова згадваецца не проста так. Менавіта яна ў выпадку чаго прэтэндуе на Лукашэнкавы паўнамоцтвы. У выпадку вакансіі пасады прэзідэнта або немагчымасці выканання ім сваіх абавязкаў на падставах прадугледжаных Канстытуцыяй, яго паўнамоцтвы да прынясення прысягі новавыбраным прэзідэнтам пераходзіць да старшыні Савету Рэспублікі. У выпадку ж гвалтоўнай смерці Лукашэнкі улада фактычна пераходзіць да Савету бяспекі, старшыніваць у якім зноў-такі мае Качанова. Але ёсць яшчэ адна ўплывовая постаць – сакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч. Гэта две асобы, якія абсалютна падтрымліваюцца Крамлём. Яны прадстаўляюць рускі свет. І на каго зробіць выбар стаўку Крэмль, я думаю, што ў таго і больш будзе шансаў. За Вальфовіча, на думку Павла Латушкі, будуць беларускія сілавікі, якім важна захаваць свой уплыў і пазбегчы адказнасці за рэпрэсіі супраць апанентаў рэжыму. Ды як чалавек у пагонах, сакратар Савету бяспекі ім больш блізкі. Ці могуць беларусы ў выпадку перадачы ўлады Качанавай ці Вальфовічу спадзявацца на нейкую дэмакратызацыю і аслабленне рэпрэсіяў? Пасля Лукашэнкі, хто бы ні прыйшоў, ён будзе больш дэмакратычны. Таму што тую ўладу, якую манапалізаваў, сканцэнтраваў Лукашенко за 30 год, наўрад ці любы з прадстаўнік беларускіх элітаў
зможа утрымаць у руках. Але ці дазволіць Крэмль, які сам усё больш схіляецца да таталітарызму, аслабіць гайкі ў Беларусі? Для них важнее, каб не было іншага Лукашэнкі, які будзе таксама ўстаўляць палкі ў калёсы. Таму нейкі рэжым, які будзе мець некалькі цэнтраў уплыву, на якія Масква будзе кантраляваць, будзе для Масквы найлепшым варыянтам. Таму гэта будзе больш дэмакратычная Беларусь, але не дэмакратыя. Пры гэткім раскладзе Беларусь так ці інакш застанецца пад уплывам Масквы, і сапраўднай свабодай тут і блізка не пахне. Змяніць сітуацыю магла б перамога Украіны ў вайне і дэстабілізацыя сітуацыі ўнутры Расіі, мяркуе Павел Латушка. Але калі сыход Лукашэнкі здарыцца раней, гэтая падзея можа матываваць беларусаў зноў выйсці на вуліцы. Калі гэта адбудзецца па ўсёй краіне, вось гэта той варыянт, які можа пры рэалізацыі адпаведнага мабілізацыйнага плану, падрыхтаванага намі ускрыцця гэтага конверта умоўнага, каперты умоўнай, можа забяспечыць дасягнення нашай мэты. Калі ж уладу перахопяць прарасейскія функцыянеры рэжыму, гэта будзе азначаць далейшую страту беларускага суверэнітэту і паглынання нашай краіны Расіяй, мяркуе палітык. Валентин Василенко, Белсат. 13 гадоў калоніі у Менскім гарадскім судзе агучылі прысуд палітзняволенаму культурніцкаму менеджеру Паўлу Белавусу. Драконаўскі вырак вынесла лукашэнкаўская суддзя Жанна Брысіна. Таму пераследу палітычных вязняў працягне Светлана Кубрак. Арганізацыя і падрыхтоўка дзеянняў, што груба парашаюць грамадскі парадак, заклікі да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь, стварэнне экстрэмісцкага фармавання і здрада дзяржаве. Вінаватым у гэтых злачынствах рэжым прызначыў заснавальніка крамы «Сімбал-бай» Паўла Белавуса. Пакаранне 13 гадоў калоніі. Насаліў ён ім тым, што ён распаўсюджваў сапраўдную, шчырую, не савецкую беларускасць, беларускую беларускасць. Дні вышыванкі і святы, якія ладзіў Паша, гэта проста неверагодны дар для культуры Беларусі. І за гэта яны ему помсцяць. Беларуская Беларусь. Гэтай ідэяй Павел Белавус прысвяціў шмат гадоў. Развіваў культурніцкія праекты, стаяў ля вытокаў пляцоўкі арт-сядзіба, дзе выступалі беларускія творцы, арганізоўваў гучныя імпрэзы і канцэрты. Дзень вышыванкі ў 14 годзе, святкаванне стагоддзя БНР, мова фэст. Апроч таго, адчыніў краму тавараў з нацыянальнаю сімволікаю «Сімбал-бай». Тады ўлада да гэтага ставілася альбо нейтральна, альбо нават крыху пазітыўна. Вось. Але праз вельмі кароткі час, як у беларускай гісторыі бывае, гэтыя людзі, будзіцелі, людзі, которые несуць нешта выдатнае, класнае, нацыянальнае, пазітыўнае, яны аказваюцца вінаватымі. Нямала для папулярызацыі беларускай мовы зрабіў і гомельскі журналіст і краязнаўца Яўген Меркіс. Сёння ў Гомлі над ім распачаўся судовы працэс. Вінавацяць у спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Пагражае Яўгену да 6 гадоў зняволення. Суддзя Алексей Хлышчанкоў. Магчыма, быў нейкі спадзеў адысці ад журналістыкі і тым самым застацца на волі, не з'язджаць з Беларусі. Але мы бачым, што ўлады пераследуюць всіх, хто штосьці рабіў для выданняў, хто працаваў у 20-м годзе і раней. Цяпер яны все пад прыцэлам. 90 дзён, як няма інфармацыі пра Міколу Статкевіча. Асуджаны на 14 гадоў палітык адбывае пакаранне ў глыбоцкай калоніі. Прынамсі 9 разоў яго кідалі ў штрафны ізалятар на тэрмін ад 7 до 10 дзён. У зняволенні палітвязень двойчы перахварэў на ковід. Жонка Міколы Марына Адамович напісала ў Фейсбуку, што амаль 3 месяцы не мае ад мужа навінаў. 90 бясконцых дзён. 1085 дзён за кратамі. Хутка 3 гады. Як ім там жывецца? Сумленне не муліе. Звярталася, пісала, ездзіла на прыём. Больш за 2 тыдні няма ніякай інфармацыі пра стан Віктара Бабарыкі. Невядома таксама, дзе ён. У красавіку з'явілася інфармацыя, што палітзняволенага з пнеўматораксам і слядамі збіцця даставілі ў гарадскі шпіталь Новополоцку. Што далей? Рэжым маўчыць. К сожалению, такая практика имеет место быть, когда людей в заключении, политзаключенных, других заключенных изолируют от внешнего мира, и информация от них не приходит. Нами, правозащитниками,
такие действия квалифицируются как пытки. Тым часам Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю, якая заклікае спыніць катаванне ў дачыненні Віктара Бабарыкі ды іншых беларускіх палітвязняў, а таксама неадкладана і без усялякіх умоваў іх вызваліць. Святлана Кубрак, Белсат. У Арганізацыі па бяспецы і супрацы ў Еўропе прадставілі даклад маскоўскага механізму для ацэнкі выканання правоў чалавека ў Беларусі. Пастаяннае прадстаўніцтва Беларусі пры АБСЕ назвала гэта прапагандысцкай акцыяй шальмавання непажаданай дзяржавы. Намаганне ў межах гэтага механізму пракаментаваў на сённяшнім брыфінгу эксклюзіўна для Белсату пастаянны прадстаўнік ЗША у Арганізацыі па бяспецы і супрацы ў Еўропе Майкл Карпентер. Заклікаем да неадкладнага вызвалення палітычных зняволеных, забеспячэння прымальных умоваў утрымання пад вартай, імгненнай медычнай дапамогі ўсім вязням, якія яе патрабуюць. Патрабуем забяспечыць гарантыі справядлівага суда і юрыдычнай дапамогі, а таксама Беларусь павінная выконваць уласную канстытуцыю. Акты агрэсіі супраць іншых дзяржаваў павінны быць выключаныя. І да іншых навінаў. Вялікая Брытанія паставіла ў краіне крылатыя ракеты Storm Shadow з далёкасцю палёту 250 кіламетраў. Але паводле CNN пры ўмове, што тыя ракеты будуць выкарыстаныя толькі на, цытата, суверэннай тэрыторыі ўкраіны, да якой адносіцца і Крым. Рашэнне перадаць ракеты было прынятае паводле неаднаразовых просьбаў Украіны, нагадаў у палаце абшчын брытанскі міністр абароны Бен Уоллес. Выкарыстанне Storm Shadow дазволіць Украіне адкінуць расійскія сілы, якія базуюцца на суверэннай украінскай тэрыторыі. Гэтая зброя дасць Украіне новыя магчымасці. Расія павінна прызнаць, толькі ейныя ўласныя дзеянні прывялі да таго, што такія сістэмы былі прапанаваныя ўкраіне. Я, як міністр абароны, мяркую, што гэта вывераны і прапарцыянальны адказ на расійскую эскалацыю. Ракеты Storm Shadow мяняюць правілы гульні з гледзяча далёкасці, а таму здольныя змяніць і хаду вайны, падкрэсліваюць амерыканскія адмыслоўцы. Тым часам украінскія вайскоўцы здолелі адкінуць расейцаў на паўднёвы захад ад Бахмуту. У самым горадзе украінцы вядуць манеўраную абарону. Зрэшты, на думку вайсковых экспертаў, казаць пра маштабны пералом на украінска-расійскім фронце пакуль яшчэ рана. Верхавод прыватнай вайсковай кампаніі Вагнера Еўген Прыгожин у адным з нядаўніх відэазваротаў сцвярджаў, што расійскім войскам пагражае атачэнне, бо іх флангі зусім слабыя. Ён паскардзіўся на катастрафічную нястачу боепрыпасаў і запатрабаваў правесці другую мабілізацыю. У Крамлі каментаваць гэтыя заявы адмовіліся. З патрабаваннем чарговай мабілізацыі выступіў і былы кіраўнік Роскосмасу Дмітрый Рогозін. Ён прызнаў, што ў расейцаў ёсць праблемы з асабовым складам і што вораг больш моцны. Асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой абвясціла пераможцаў прэміі для беларускіх бізнесоўцаў Free Belarus Business Award. Прэмію ладзяць пры падтрымцы Еўрапейскага звязу. Ёю ўзнагароджваюць прадстаўнікоў бізнесу вольнай Беларусі за мяжой, здольных выстаяць і развівацца ў няпростых умовах. Прызавы фонд прэміі 25 000 евро. Открывались как обычное кафе, но в связи с политическими событиями в Беларуси наша концепция очень сильно поменялась. Открывали мы с моей подругой Ольгой Стрижневой. Мы проводим огромное количество образовательных мероприятий, культурных мероприятий. Это не просто теперь место, где можно прийти, съесть драники, выпить пиво, съесть пельмени. Но мы ведем огромную культурную жизнь и несем, я думаю, очень много для тех, кто был вынужден уехать. Большасць заявак яны з Польшы, але таксама падавалі заяўкі беларускія бізнесоўцы, якія знаходзяцца больш чым у 12 краінах еўразвязу. Таксама былі заяўкі са Штатаў, з Украіны і большасць 70 заявак было апрацавана. Заўважamy stały przyrost białoruskich firmów. Мы ў Польшчы заўважаем трывалы рост беларускіх фірмаў або фірмаў з удзелам беларускага капіталу, грашовага або асабовага. Беларусы, якія пераносяць свой бізнес у Польшчу, хутка інтэгруюцца ў польскую супольнасць, хутка пазнаюць новае, вельмі хочуць тут працаваць.
Пратэрмінаваныя тавары і парушэнне ўмоў захоўвання, няпоўная маркіроўка і рэалізацыя без дакументаў. Больш за 3 тоны харчоў вынялі з продажу пасля правярання толькі ў красавіку санітарнай службы. У чым прычына шматлікіх парушэнняў і як спажыўцу абараніць сябе ад няякасных харчоў, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Запах неприятный, сосиска внутри странная. Гэтая сасіска з крамы Еўраопт у Жодзіне, але ў сацыяльных сетках можна знайсці падобныя здымкі з розных мясцінаў Беларусі. Сярод пакупнікоў, паводле нашага апытання ў сацсетках, толькі 1 з 7 задаволены якасцю кулінарных вырабаў. Санітарна-эпідэмічная служба ў красавіку спраўдзіла дзейнасць амаль 600 арганізацыяў, якія прадаюць кулінарыю ўласнай вытворчасці. Аказалася, без парушэнняў працуюць менш за 2% з іх. Да прыкладу, на Меншчыне, дзе праверылі 78 аб'ектаў, парушэнні знайшлі ў кожным. Такое количество нарушений может быть связано с определенной халатностью на местах, когда у людей есть требования, но они их не исполняют, потому что эти требования действительно существуют, и с недостаточным контролем. На недастатковы кантроль наракаць не даводзіцца. Паводле толькі красавіцкага правярання утылізаваць давялося больш за 3 тоны небяспечнай прадукцыі. Для параўнання, за ўвесь мінулы год санстанцыя забараніла продаж толькі 4 тонаў прадукцыі ўласнай вытворчасці. Сярод парушэнняў адсутнасць маркіравання, незалежныя ўмовы захавання, пратэрмінаванасць, рэалізацыя прадукцыі без дакументаў. Такія парушэнні ў галіне продажу кулінарных вырабаў не маюць небяспекі для здароўя чалавека, адзначае доктарка Майя Церакулова. Кожны 7-ы выпадак звязаны з неадпаведнымі мікрабіялагічнымі паказнікамі. Але каб кішачная палачка была сапраўды небяспечнай, яе павінна быць вельмі шмат. Если уничтожать еду просто из-за какой-то осемененности небольшой стандартными какими-то условно-патогенными микроорганизмами типа кишечной палочки, то мы просто у себя дома должны уничтожить всю еду. Ну, то есть ее найти можно везде, на всем. Она просто окружает нас. Больш небяспечныя батулізм і сальманэлёз, але верагоднасць іх з'яўлення пры выкарыстанні сыравіны не з фермерскіх гаспадарак вельмі нізкая, адзначае доктарка. Агульнае правіла бяспекі – не набываць таго, што выглядае дзіўна ці пахне незвычайна. Калі ж спажывец мяркуе, што ягоныя правы парушаныя, ёсць 3 шляхі іх абараніць. В первую очередь, к кому потребителю нужно обращаться, это местные исполнительные и распорядительные органы по месту нарушения прав потребителя. Калі адказ мясцовага выканкаму не задавальняе, можна рушыць вышэй у аблвыканкам і аж да міністэрства. Другі шлях – звярнуцца да грамадскага аб'яднання спажыўцоў. У Беларусі такіх больш за 20. Яшчэ адзін варыянт – суд. І менавіта гэты шлях праваабаронца Павел Левинаў лічыць найбольш эффектыўным. Особенно если эта кулинария не частная, а принадлежит государству, то никакой исполком, никакая администрация, то есть не накажут сами себя, да, а суд все-таки в суде больше шансов выиграть дело. Як жа зменшыць колькасць парушэнняў у галіне кулінарыі? Харчовы тэхнолаг Вольга Коснікава сцвярджае, што неабходны большы кантроль. Але, да прыкладу, уладальнік бару ў Польшчы Іван Курбатаў за больш як 6 гадоў вядзення бізнесу ў Варшаве правяранняў не меў увогуле. А ўстановы гастранаміі, паводле яго, самі імкнуцца да высокай якасці. Смысл в том, что ты заинтересован, чтобы здесь было и чисто, и хорошо, и вкусно. Поэтому сам стараешься, чтобы было качественно, сам стараешься, чтобы продукты были высшего качества, и сам стараешься, чтобы было аккуратно, и все были очень довольны. Бо кліент мае багаты выбар, падкрэслівае ўладальнік бару, і калі установа яму не спадабаецца, ён проста іншым разам не прыйдзе. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Киеве адкрыўся беларуска-украінскі валанцёрскі хаб. Галоўная мэта ягонай дзейнасці – стварыць цэнтралізаваную пляцоўку для сумеснага дыялогу, узаемадапамогі валанцёрскага руху беларусаў ва ўкраіне, а таксама дапамагаць збройным сілам Украіны і беларускім добраахвотнікам на фронте. Наші зусилля будуть зосереджені. Наші намаганні будуть засяродженыя на 3 асноўных напрамках. Першы – гэта дапамога тым, хто цяпер ваюе, знаходзіцца на перадавой або рыхтуецца туды паехаць. Па-другое, юрыдычная дапамога і напрацоўванне юрыдычных практык, каб кожны беларус або украінец, сутыкнуўшыся з цяжкасцямі, меў распрацаваную карту дзеяў для вырашэння сваёй праблемы. А трэці напрамак – гэта дзеці. Нашая дапамога дзецям будзе шматвектарнаю і самай сістэмнай з усіх астатніх кірункаў.
беларуска-украинского боксерского хаба открыты с сегодняшнего дня каждый день. И любой человек, абсолютно любой, не только белорус, может прийти на Ереванскую 30, испытать допомогу, звернуться до нас по почте, по телефоне, ці ў соцсетках. Мы будем працаваць, яшчэ не ўсё стварылі, але ўсё будзе, і кожным будем дапамагаць. Просто будем разам, будем аб'ядноўвацца, каб рабіць больш, таму што рабіць больш можна клімат. І напрыканцы выдання гучны скандал у беларускім футболе. Дысцыплінарны камітэт федэрацыі пазбавіў узнагародаў леташняга чэмпіёна салігорскага шахцёра і срэбнага медаліста менскага энергетыка БДУ. Да такого ж дыскваліфікаваныя дзясяткі футбалістаў і функцыянераў. Ян Федарович пра беспрэцэдэнтны скандал у беларускім футболе. Беларускі футбол ліхаманіць. Згодна рашэнню федэрацыі, салігорскі шахцёр пазбаўлены чэмпіёнскага тытулу, здабытага летась. Клуб прызналі вінаватым у дамоўных гульнях і стымуляванні іншых камандаў найвышэйшай лігі. Шахцёр і срэбны мінулагодні прызёр энергетык БДУ у дадатак адхіленыя ад еўракубкаў. Если брать в целом за последние, 3-4 года, настолько падение белорусского футбола, скажем, пике. Вот пике, и тут уже кажется, что уже дно. Но тут, как говорится, снизу еще и постучали. Акрамя золата і месца ў лізе чэмпіёнаў, шахцёр пазбаўлены 30 турнірных балаў у сёлетнім чэмпіянаце і 20 у наступным. А яшчэ мусіць сплаціць штраф 370 тысяч рублёў. Энергетык БДУ страціў срэбныя медалі, а ў дадатак 20 турнірных балаў сёлета і 10 на наступны год. Менскі клуб мусіць сплаціць 74 тысячы рублёў штрафу. Пакаралі і Белшыну, яна пазбаўленая 10 балаў на гэты год, 5 на наступны, ды таксама мусіць сплаціць штраф. Такім чынам, турнірная табліца сёлетняга чэмпіянату прыняла наступны выгляд. Шахцёр з аднаго з лідараў пераўтварыўся ў аўтсайдера і будзе змагацца за магчымасць захаваць прапіску ў эліце. Шахтер спокойно набере своих 50 очков, откинуть его 30-ку, и будет его 20 очков, и этого хопить для того, как уратоваться. Я не думаю, что Шахтера собранные футболисты, которые хочут гулять выключно в лизе чемпионов. Тому, мне здаецца, Шахтер захавае і склад, і месца ў вышэйшай лізе. Разам з футбольнымі клубамі пацярпелі некалькі дзясяткаў футбалістаў і функцыянераў. Напрыклад, на год дыскваліфікаваныя гульцы зборнай Михаил Гардзяйчук ды Мікіта Корзун, але самае гучнае імя ў спісе Анатоль Юрэвіч, аднаго са стваральнікаў энергетыка БДУ, зусім нядаўна прызначылі дзяржаўным трэнерам. Міністр спорту Сергей Кавальчук зрабіў яго найбліжэйшым дарадцам у пытаннях футболу. Цяпер жа Юрэвіча дыскваліфікавалі на 5 гадоў. Раз есть такое решение, то должна быть какая-то доказательная база под этим. То я обычно стараюсь, например, есть вина, условно, Анатолия Ивановича, и сразу доказательная база. Он виноват в этом, и на основании вот этого принято вот это решение. А здесь у меня складывается впечатление, что наказывают клубы для того, чтобы один из клубов ввести в Еврокубки. Гаворка пра менскае «Дынама». Олег Гарунович таксама называе гэты клуб галоўным бенефіцыярам гісторыі з пакараннем шахцёра. Гэта выгодна толькі мінскаму «Дынамо», якое не магло ўдзельнічаць у еўракубках. Вось так. Паверыць у тое, што раптам у Беларусі запанавала нейкая справядлівасць, захацелі зрабіць ачышчэнне. Так, я б гэта паверыў, калі б былі прыняты яшчэ дадатковыя меры да іншых асоб. Але ўсё ж такі пакаралі толькі тых, хто пад рукой, хто на відавоку. Адметна, што мінулы сезон «Дынамо» праваліла. Яно заняло 4-е месца і не трапіла ў еўракубкі. Хаця задачу на сезон перад клубам ставіў сам Лукашенко. Но в будущем году вы должны быть чемпионами. Вы должны встряхнуть весь футбол. Вот на что я рассчитываю. Цяпер жа клуб, якім апякуецца яшчэ і міністр спорту Кавальчук, згуляе ў лізе канферэнцыяў. Таксама там выступіць Іслач і яшчэ адна каманда, якая стане вядомая пасля фіналу Кубку краіны. У лізе ж чэмпіёнаў Беларусі рэпрэзентуе БТ, які па выніках мінулага чэмпіянату стаў 3-м. Ян Федарович, Белсат. У аб'ектыве гэта была ўся інфармацыя на сёння. Дзякую за ўвагу, а ўжо праз момант запрашаю ў студыю Белсат, дзе мы размаўляем з Павлом Латушка. Палітык толькі вярнуўся са Страсбура і распавядзе пра новую рэзалюцыю Еўрапарламенту па Беларусі. Наперадзе яшчэ прагноз надвор'я на заўтра. Не пераключайцеся.
Інфармацыя пра рэцыдыў анкалагічнай хваробы у зняволенага музыкі гурта «Турбэнд» Евгена Бурла не пацвердзілася. Аднак праваабаронцам стала вядома, што мужчына тым не менш трапіў у медычна-санітарную частку СІЗА. У яго некроз тазабедраных суставаў. Студыя Белсат і Віталь Бабін у эфіры. Добры вечар, захочваю ставіць упадабанні нашай трансляцыі і па магчымасці каментаваць яе, захоўваючы захады бяспекі. Запрашаю. І сёння ў нас 13 гадоў калоній за беларушчыну. Лукашэнкаўская суддзя Жанна Брысіна вынесла жорсткі прысуд кіраўніку артсядзібы Паўлу Белавусу. Еўрапарламент прыняў новую рэзалюцыю о Беларусі. У цэнтры ўвагі беларускія палітвязні ды катаванні ў турмах. Падрабязнасці запытаемся у Паўла Латушкі. Шахцёр больш не чэмпіён. Беларуская федэрацыя футболу прызначыла самае сур'ёзнае ў гісторыі айчыннага футболу пакаранне за дамоўленыя матчы. Это решение, это приговор белорусскому футболу. Единственное, что это решение, оно опоздало на 7 лет. Это вот первое, когда договорники были в 2016 году. И вот когда вскрывались факты, на мой взгляд, отреагировали, ну, скажем так, ну, по-детски, совсем по-детски. Там наградили непричастных и наказали невиновных. Поэтому это имеет свои последствия сейчас. 13 гадоў зняволення ў Менску агучылі прысуд стваральніку сімбаль.BY пляцоўкі артсядзіба Паўлу Белавусу. Яго абвінавацілі паводле 4 крымінальных артыкулаў, у тым ліку цытата за здраду дзяржаве. Паводле абвінавачання Павел Белавус быццам распаўсюджваў ідэі беларускага нацыяналізму, вёў антыдзяржаўную дзейнасць і стымуляваў варожасць суайчыннікаў у дачыненні радзімы. Судовы працэс, які цягнуўся з лютага, праходзіў у закрытым рэжыме, хаця першапачаткова мусіў быць адкрытым. За кратамі Павел Белавус застаецца ўжо амаль 1,5 года. Яго затрымалі ў лістападзе 21-га і тройчы каралі сотнямі. Аднак на волю ён так і не выйшаў. Супраць Паўла завялі крымінальную справу паводле гэтак званага пратэставага артыкулу. Алексей Сапрыкін, актор і сябар Паўла Белавуса ўжо ў нашай студыі. Алексей, вітаю вас, добрый вечар. Добрый вечар. Уласна, такая сітуацыя парадаксальная, бо беларусу закідваюць ідэі беларускага нацыяналізму, распаўсюд гэтых ідэяў, па сутнасці патрыёту сваёй краіны, і даюць за гэта 13 гадоў. Пра што гэта кажа? Мне падаецца, што гэта кажа толькі пра тое, які характар у цяперашняга беларускага, калі так можна назваць, рэжыма, што тыя падзеі, якія Паша рабіў, і мы разам з ім таксама спрычыніліся да гэтага, которые можна было рабіць 5-7 гадоў таму, цяпер кваліфікуюцца як здрада дзяржаве. Ну, уласна, то бок атрымоўваецца, што беларускі нацыяналіст здрадзіў дзяржаве Рэспубліка Беларусь. Атрымліваецца, што так. Абсалютна нонсенсная справа. Тым разам лукашэнкаўскія СМІ досыць здзекліва каментуюць, што Белавус нібыта стварыў вакол свайго праекту сімбаль.BY, ну, такое пафаснае, да, пафасную такую справу, і што цяпер, цытата, пафаса как не бывала. Ці можна ўвогуле было лічыць дзейнасць Паўла Белавуса, ну, пафасным нейкім? Ну, як я ведаю, і як Паша неаднаразова казаў, ён займаецца і будзе займацца тым, да чаго у яго ляжыць душа. То бок сваім пакліканнем займацца беларушчынай, распаўсюдам, прамоцыяй. Заўсёды хацеў, каб на беларускамоўныя канцэрты збіралася больш людзей, стадыёны, нават пасля БНР-100 планавалася правесці БНР-101 на стадыёне «Дынама», каб гэта было вялікае маштабнае свята, каб усе вопратку насілі з беларускімі сімбалямі, каб пазначалі сябе беларусамі, бо гэта важна для
самасвядомасці і для тоеснасці нас, беларусаў, як нацыі. Дарэчы, вось пра тое, што Паўлу адпомсцілі за беларускую беларускасць, кажа у тым ліку і вядомы беларускі музыка Пётр Клюеў. Давайте паслухаем ягонае меркаванне наконт сённяшняга прысуду. Насаліў ён ім тым, што ён распаўсюджваў сапраўдную, шчырую, не савецкую беларускасць. Беларускую беларускасць. Дні вышыванкі і святы, якія ладзіў Паша, гэта проста неверагодны дар для культуры Беларусі. І за гэта яны ему помсцяць. Адносна іх антыбеларускай дзейнасці, ім больш беларускі дзеяч, тым больш яны і караюць за гэта. І такія срокі, таму што тэрміны, бо жыццё так называемага часовага кіраўніка краіны прадугледжвае яшчэ магчымае яго існаванне на працягу, на жаль, бліжэйшага дзесяцігоддзя, хоць рознае мы бачылі зараз па навінах, так? Яны доўгія такія тэрміны даюць тым, хто рэальную небяспеку для іх аказвае. А для Беларусі гэтыя людзі, самі разумееце, героі і героі будучыні. Алексей, мы вось сёння ўзгадвалі самыя розныя мерапрыемствы і праекты, якія ладзіў Павел. І сапраўды вось на гэтыя мерапрыемствы прыходзілі чыноўнікі. Ведаем, што сайт Сімбаль Біваль у тым ліку супрацоўнічаў нейкі час прадпрыемствам «Скарбніца», якое належыць адміністрацыі Лукашэнкі. Чаму тады ўсё ж такі, нягледзячы вось на досыць так ці інакш прыязнае ў нейкай ступені стаўлення да гэтых ініцыятыў з боку ўлады ў свой час, мы маем вось такі вынік сёння? Тут, як мы паглядзім, мне здаецца, у гісторыі, найноўшай гісторыі Беларусі вектар мяняецца, калі трэба заігрываць з Масквой і правакаваць іх, значыць, тым, што вось паглядзіце, у нас тут нацыяналісты, мы іх падтрымаем, калі вы нам не дасце зніжку там на прыродныя рэсурсы, газ, там нафту і гэтак далей, то тады выгодна супрацоўнічаць, даваць зялёнае святло усім ініцыятывам, звязаным з беларушчынай, а калі невыгодна і калі гэта ўжо небяспечна менавіта для ўтрымання ва ўладзе, то тады мы бачым такія выракі 13 гадоў, 15, 18. Разам з тым ведаем дакладна, што Павел заставаўся ўжо, калі рэпрэсіі атрымалі досыць вялікі такі маштаб у Беларусі. Ён прынцыпова не з'язджаў са сваёй краіны, нягледзячы на тое, што ў яго было і двое маленькіх дзяцей і жонка. На ваш погляд, чаму ўсё ж такі Павел вырашыў застацца, хаця ягоную справу можна было так ці інакш працягваць за мяжой? На прыкладзе іншых актывістаў, іншых валантэраў мы бачым, што гэта так ці інакш магчыма было. Мне здаецца, што заставацца ў Беларусі ёсць свядомы нейкі выбар Пашы, бо ён проста не ўяўляе жыцця без Беларусі, а за мяжой ясна, што можна існаваць, можна далей і трэба далей працягваць, нагадваць пра сябе, працягваць барацьбу, але гэта ягоны выбар, ягоны лёс, ягоны шлях, і вось ён яго для сябе гэты выбар зрабіў. Таму мне падаецца, што так, канешне, крыўдна, што 13 гадоў ён правядзе, спадзяюся, не правядзе, спадзяюся, нашмат менш правядзе, бо і сям'я, і Каця, і дзеці, гэта вельмі так для мяне. З аднаго боку, я не чакаў, што яго выпусцяць у зале суду, бо з гэтай сістэмай чакаць нешта такога, гэта, я не ведаю, гэта нейкі нонсенс, а з іншага боку, крыўдна проста па-чалавечы за лёс такога чалавека. І, канешне, за сям'ю ўжо ведаем, што пачаўся збор сродкаў для дапамогі дзецям і жонцы. Што яшчэ можна зрабіць, Алексей, вось для сям'і Павла Беларуса ў такі цяжкі час? Перадусім, хто мае магчымасць з-за мяжы, таму што, напэўна, з Беларусі гэта небяспечна і праблематычна, данаціць, падтрымліваць. Ось я перад тым, як сюды прыехаць, правяраў, ужо там каля 7 000 еўра было сабрана, яшчэ патрабуецца. Канешне, пісаць лісты, гэта важна. Гэта ўжо тым, напэўна, хто ў Беларусі, таму што з-за мяжы я таксама спрабаваў не даходзіць лісты. І усяляк працягваць Пашыну справу, што маю на ўвазе, гэта перадусім пачынаць сябе і гэтую беларушчыну, якой так
натхняўся Паша і хацеў яе пашыраць, яе культываваць у сабе. Ну, власна, ці можа хтосьці зараз заняць гэтую нішу, вось нішу Павла Белавуса, бо фактычна гэта быў сімвал нацыянальных сімвалаў, так скажем, у Беларусі, или калі ўжо казаць так пафасна альбо тафталагічна, ці мы можам захаваць гэтую спадчыну у нейкім сэнсе? Мяркую, што можам, бо што тычыцца культуры, то арт-сядзіба фактычна і Паша, як і яе стваральнік і першы дырэктар, зрабілі такі штуршок і паказалі прыклад іншым ініцыятывам, як і што можна рабіць на гэтай ніве. І цяпер паўстаюць вялікая колькасць паўстае ініцыятываў, которая фактычна таксама займаецца прамоцыяй беларускай культуры, мовы, нават у тиктоках, у сацыяльных сетках, YouTube, паўсюль. Вось. А што тычыцца вопраткі, то таксама тут багата чаго ёсць, і сцягі, і світшоты, і розныя цішоткі. Так што справа, і Паша заўсёды пра гэта казаў, што ён не супраць канкурэнцыі ў гэтым плане, таму што мы ўсе знаходзімся і ўсе робім адну справу. І яна, калі гэтага будзе больш, гэта будзе лепш, і Паша будзе вельмі задаволены, калі гэта будзе ўсё пашыраць. Алексей, бачылі сёння на кадрах дзяржаўных медыяў, што Павел досыць яшчэ моцна трымаецца, хаця, канешне, выглядаў ён у нейкай ступені разгубленым. Ці вам, магчыма, вядома з лістоў, якія Павел дасылае, можа быць, сваякам альбо камусьці з сваіх сяброў у Беларусі, як ён там трымаецца, чым займаецца, ці не згубіў ён таксама веру ў гэтую беларушчыну? Наколькі я ведаю, што таксама там сітуацыя з лістамі даволі цяжкая, ўсё, што магчыма больш-менш атрымаць праз адваката прыходзіць. Але з таго, паўторюся, што я ведаю, гэта Паша, як такі вечны рухавік, ён і там нешта прыдумляе, нейкія думкі яго віруюць у галаве, вершы піша для сваіх дзяцей, і гэта таксама вельмі важна, перадусім для ягонай сям'і, што ён не губляе гэтай прагі да жыцця, не губляе нейкага пазітыўнага настрою, наколькі ён можа там быць, бо ясна, што у турме таксама ёсць жыццё. Яно трохі іншае, але яго варта жыць, каб не звар'яцець. Калі мы кажам вось пра працяг справы Павла Белавуса, бачым, што і угодкі Беларускай Народнай Рэспублікі таксама досыць годна адзначалі у Варшаве, прынамсі. Ёсць таксама арганізацыя іншых культурніцкіх мерапрыемстваў тут і ў польскай сталіцы, і ў Вільні, і нават у Грузіі, паўсюль, дзе ёсць Беларусі. Ці ён, як вы лічыце, магчыма, ведае пра гэта, і ці ёсць нейкая рэакцыя, напэўна, вось на гэтай ініцыятыве? Шчыра кажучы, не ведаю. Спадзяюся, якісьці навіны не толькі якія паказваюцца па дзяржаўным тэлебачанні, якія, напэўна, можна глядзець у турме, ён бачыць, але і такія вось, я думаю, цёплыя для ягонага сэрца навіны, і таму ён, я думаю, вельмі радуецца той справе, якую працягваюць усе беларусы, якія датычныя да культуры, да мовы і да беларушчыны. Алексей, дзякуй вялікі. Мы вельмі будзем спадзявацца, што Павел як мага хутчэй зможа сустрэцца з усімі намі і ў першую чаргу са сваёй сям'ёй. Спадарства Алексей Сапрыкін, актор і сябра Павла Белавуса быў у нашай студыі. Мы працягваем наш эфір. Грамадзянін Польшы Ежы Жывалеўскі палову жыцця пражыў у Беларусі, яго затрымалі больш за год таму. Ён выйшаў з дому і не вярнуўся. Мужчыну абвінавацілі нібыта ў агентурнай дзейнасці супраць нацыянальнай бяспекі Беларусі. Працэс над Ежы Жывалеўскім, які пачаўся сёлета 27 лютага, праходзіў у закрытым рэжыме ў Градзенскім абласным судзе, і вырак агучылі 22 сакавіка. 4 гады калоніі ва ўмовах агульнага рэжыму. Сёння Ежы Жывалеўскі герой нашай рубрыкі «Жыве».
Еўрапейскі парламент заклікаў рэжым Лукашэнкі спыніць жорсткае абыходжанне з былым прэтэндэнтам на прэзідэнта Віктарам Бабарыкам ды іншымі палітычнымі вязнямі і неадкладна ды безумоўна іх вызваліць. Гэта вынікае з рэзалюцыі аб захаванні правоў чалавека, якую еўрадэпутаты прынялі сёння большасцю галасоў. За прагаласавалі 533 з іх, супраць 27, 9 устрымаліся. Дэпутаты Еўрапарламенту рашуча асудзілі бесчалавечнае абыходжанне з палітычнымі вязнямі ды іхнымі роднымі. Яны таксама заклікалі рэжым забяспечыць затрыманым доступ да належнай медычнай дапамогі, адвакатаў, сваякоў, дыпламатаў міжнародных арганізацыяў. Паводле праваабаронцаў, у Беларусі цяпер з палітычных матываў утрымліваюцца за кратамі каля 1500 чалавек. Гэта толькі па падліках праваабарончага цэнтру «Вясна». У Еўрапарламенце пацвердзілі сваю салідарнасць з беларускім народам і яго барацьбе за свабодны, суверэнны і дэмакратычны ўрад, а таксама супраць суагрэсіі ва ўкраіне. Намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка з намі на сувязі. Спадар Павел, добрый вечар. Добрый вечер, вітаю вас. Наколькі гэты дакумент важны, на ваш погляд? Ну, хотел бы подкрэсліць, што падчас сустрэч, які мне ўдалося правесці ў Страсбургу з дэпутатамі Еўрапарламенту, у тым ліку з віцэ-прэзідэнткай Еўрапейскага парламента спадарняй Копач, мы абмяркоўвалі сітуацыю палітзняволеных у Беларусі. Гэта жахлівае тое, што адбываецца ў Беларусі. Важна, што Еўрапейскі парламент пачуў нас і была прынята сёння рэзалюцыя. Вось менавіта хвіліну таму яна была апублікаваная ў рэсурсах Еўрапейскага парламента. Гэта палітычны месседж. Зразумела, што гэта можа не акт дзеяння, і гэта з гэтага пункту гледжання мы можам шкадаваць. Але важна, што ёсць прыхільнікі і на ўзроўні Еўрапейскага парламента, вядучай палітычнай установы Еўрапейскага саюза, 533 асобы з'яўляюцца нашымі прыхільнікамі, якія падтрымліваюць нас у барацьбе супраць гэтага рэжыму. Важна, што ў гэтым звароце адзначаюцца вядомыя прозвішчы вядомых беларускіх палітзняволеных, але не толькі. Увогуле сітуацыя з медычнай апекай, з адвакатамі, з жорсткім абыходжаннем, адносінамі да палітзняволеных у Беларусі, са смерцю, якая, на жаль, не так даўно напаткала Мікалая Клімовіча, аднаго з нашых палітзняволеных. І гэта сітуацыя звязана і фіксуе фактычна стан, колькі сёння знаходзіцца палітзняволеных у Беларусі. І галоўнае, што тут ёсць таксама заклік, прапанова Еўрапейскай камісіі прадпрыняць адпаведныя дзеянні на ўзроўні Еўракамісіі пра ўвядзенню дадатковых санкцый у адносінах да рэжыму Лукашэнкі як інструмента адказнасці за тое бесчалавечныя адносіны да беларусаў, якія сёння, на жаль, знаходзяцца ў турмах. Зразумела, заклікі вызваліць усіх, но Лукашенко гэта пачуе, не пачуе, ён, конечно, да не пачуе, ён нават і не прачытае. Але якім чынам мы можам прыціснуць яго дзеля таго, каб ён пачуў і пачаў штосьці рабіць, гэта, напрыклад, вось дзеянні Польшы, якая закрывае памежныя пераходы. І тады Лукашенко пачынае чуць гэта. Ён пачынае ўжо стукацца ў дзверы і шукаць нейкіх варыянтаў. Калі гэта будуць больш моцныя санкцыі на яго, значыць, ён будзе стукацца ў дзверы, значыць, ён будзе шукаць варыянтаў. І ў гэтай сітуацыі наступае тады момант, калі мы можам казаць пра рэальнае вызваленне палітзняволеных. Калі мы вядзем барацьбу за кожнага, але для нас гэта важна, але важна, каб мага болей беларускіх палітзняволеных выйшла з турмаў. І яшчэ вельмі важна, што утрымліваюцца ў рэзалюцыі. Мы, дарэчы, калі сустракаліся ў Еўрапарламенце і пазней з Вольгай Гарбуновай, з маёй каліжанкай у аб'яднаным пераходным кабінеце вносілі прапановы ў гэты праект рэзалюцыі. Гэта крымінальная адказнасць Лукашэнкі і ўсіх яго паплечнікаў за тое, што ён робіць сёння ў турмах да беларусы, увогуле да беларускага грамадства. І над гэтым, як вы ведаеце, працуе і кабінет, і народнае антыкрызіснае ўпраўленне, наша каманда. Уже называліся некалькі прозвішчаў тых палітвязняў, пра якіх абсалютна няма альбо ніякай інфармацыі, альбо яны сапраўды падвяргаюцца вельмі моцнаму ціску. І вось 90 дзён няма інфармацыі пра Міколу Статкевіча, кінуты рэжымам на 14 гадоў за краты. Палітык адбывае пакаранне, я нагадаю, у глыбоцкай калоніі. Вядома, што спадар Мікола як мінімум 9 разоў трапляў у ШЗА. Палітыка трымаюць у адзіночнай камеры ў шкодных для здароўя умовах, і ў зняволенні ён двойчы перахварэў на ковід. Жонка спадара Міколы Марына Адамович напісала ў сваім фейсбуку пранізлівы пост. Давайте паслухаем, вернемся да абмеркавання.
90 бясконцых дзён, 1085 дзён за кратамі, хутка 3 гады. Як ім там жывецца? Сумленне не муляе? Звярталася, пісала, ездзіла на прыём. Спадар Павел, на ваш погляд, з чым можа быць звязанае замоўчванне інфармацыі пра стан Віктара Бабарыкі, Міколы Статкевіча, іншых палітвязняў? Што можа адбывацца, чаму такая блакада? Пра Міколу Статкевіча я казаў падчас усіх сустрэчаў, які былі ў мяне ў Страсбурга. Гэта было мінімум 15. Гэта дэпутаты Еўрапарламента, гэта ў Савеце Еўропы з амбасадарамі еўрапейскіх краін і не толькі краінаў, якія ўваходзяць у Еўрапейскі Саюз. Праблема заключаецца ў тым, што вельмі важна, каб гэтую інфармацыю ведалі, бо калі не ведаюць, то і дзейнічаць не будуць. Калі ведаюць, тады можна ўжо патрабаваць, націскаць і пераконваць, выкарыстоўваючы дыпламатычныя метады, каб былі дзеянні. Лукашенко трымае закладнікаў сёння ў Беларусі. Лукашенко іх тэрарызуе дзеля таго, каб атрымаць тыя вынікі, на якія ён разлічвае, альбо паказаць грамадству беларускаму, якое не змяніла сваіх падыходаў і поглядаў у адносінах да яго рэжыму, што будзе з кожным, хто супрацьставіцца яго сістэме. Чаму такія шакуючыя робяць рашэнні суды, выносіць гэтыя прысуды? Таму што Лукашенко хоча паказаць, што вас будзе чакаць, калі вы пойдзеце супраць яго. Зараз ідзе барацьба за існаванне беларускай нацыі, не толькі за грамадзянскай супольнасці, а менавіта беларускага народа, здольнага выжыць у гэтых цяжкіх умовах і здольнага пераадолець і ліквідаваць гэты рэжым, жудасны рэжым, які не мае права быць на нашай краіне. Гэта закладнікі. Лукашенко займаецца злачынствамі. І, дарэчы, хочу сказаць у дадатак, каб не проста казаць, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне ўжо вельмі актыўна працуе над падрыхтоўкай справаздачы, у чарговай справаздачы па дэпартацыі украінскіх дзяцей на тэрыторыі Беларусі. Гэта будзе другі асобны дакумент злачынствы супраць чалавечнасці, які ажыццяўляе рэжым Лукашэнкі ў адносінах да беларускага народа. Мы прапаноўваем у гэтым дакладзе абсалютна дакладныя інструменты крымінальнай адказнасці, як самого Лукашэнкі, так яго паплечнікам, якія даюць нам поўныя падставы казаць, што ў перспектыве і гэтае пытанне павінна быць разгледжана міжнародным крымінальным судом. Так, зразумела, што гэта крокі, гэта час, гэта праца, але і калі мы яе не будзем рабіць, ну тады мы павінны проста сесці і глядзець, што адбываецца ў адносінах да нашых братоў і сясцёр у Беларусі. Гэта наступная справа, якую мы апублікуем, спадзяюся, у чэрвені месяцы гэтага года. Спадар Павел, вы яшчэ казалі, што вельмі важна, каб гэтая справаздача была гатовая, у тым ліку перад самітам Пар'е у Рэйк'явіку, які стартуе ў гэты аўторак. Чаму? Таму што, напэўна, там таксама будуць разглядацца гэтыя пытанні. Перад самітам Рэйк'явіку, я думаю, што гэта іншая справаздача, якую якраз мы перадалі амбасадарам Савету Еўропы, Еўрапейскаму парламенту падчас сустрэчаў каманды Народнага антыкрызіснага ўпраўлення ў Страсбургу. Гэта справаздача па фактам дэпартацыі і прымусовым перамяшчэнні украінскіх дзяцей на тэрыторыю Беларусі пры ўдзеле самого Лукашэнкі і так званай саюзнай дзяржавы. Менавіта практычна такую назву яна і мае. І гэтае пытанне будзе разглядацца падчас прыняцця дэкларацыі саміту ў Рэйк'явіку, і адпаведны дадатак да гэтай дэкларацыі будзе менавіта тычыцца пытанняў прымусовага перамяшчэння і дэпартацыі украінскіх дзяцей. І ў гэтым дадатку ўжо, як нам удалося дамовіцца, будзе утрымлівацца інфармацыя аб дзеяннях, звязаных з перамяшчэннем незаконным украінскіх дзяцей на тэрыторыю Беларусі. Зразумела, што яго павінны яшчэ падпісаць кіраўнікі дзяржаў, таму я сёння сказаць не магу, ці будзе ён прыняты ці не. Але я маю вялікую ўпэўненасць у тым, што менавіта гэты дакумент будзе прыняты, і менавіта там будзе адзначана тое, што робіць таксама і ў Беларусі рэжым Лукашэнкі. І гэта вельмі важны чарговы крок у дадатку рэзалюцыі парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, дзе былі ўнесены папраўкі аб саўдзеле Лукашэнкі ў дэпартацыі дзяцей, у рашэнні Верхоўнай Рады Украіны, у якой былі ўнесены спецыяльныя папраўкі аб саўдзеле
удзеле Лукашэнкі ў дэпартацыі дзяцей на падставе тых дакументаў, у якіх у тым ліку прадставіла Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Гэта і ў дадатак да даклада АБСЕ і заявы прадстаўніка ОБСЕ Залучаных Штатаў Амерыкі, амбасадара Карпентнера. І гэта чарговы крок дзеля таго, каб фактычна палітычнае кіраўніцтва, палітычныя структуры, міжнародныя структуры ў Еўропе і ў свеце ведалі пра тую роль, пра тое, што робіць Лукашенко. Пакуль яны не ведаюць, значыць, не будзе дзеянняў. Мы камунікуем і таксама з украінскімі партнёрамі і з Верховнай Рады Украіны. Мы перадалі гэтыя матэрыялы ў Генеральную прокуратуру Украіны і атрымалі даслоўна 2 дні таму назад пацверджанне, што гэтыя дакументы прыняты і будуць разглядацца ў рамках адпаведнай крымінальнай справы, якая праводзіцца ва Ўкраіне. Так што гэта ўсе крокі ў адным кірунку, дзеля таго, каб адпаведная справаздача потрапіла ў міжнародны крымінальны трыбунал у Газе з як мага большымі фактамі, пацвярджаючымі злачынствы Лукашэнкі і яго паплечнікаў у адносінах да украінскіх дзяцей. Спадар Павел, вы акурат узгадалі яшчэ одну арганізацыю па бяспецы і супрацу ў Еўропе. Я маю на ўвазе брыфінг, які сёння акурат зладзіў амбасадар Майкл Карпентер. Давайте паслухаем вытрымкі з гэтага брыфінгу. For immediately releasing political prisoners. Заклікаем да неадкладнага вызвалення палітычных зняволеных, забеспячэння прымальных умоваў утрымання пад вартай, імгненнай медычнай дапамогі усім вязням, якія яе патрабуюць. Патрабуем забяспечыць гарантыі справядлівага суда і юрыдычнай дапамогі, а таксама Беларусь павінная выконваць уласную канстытуцыю. Акты агрэсіі супраць іншых дзяржаваў павінны быць выключаныя. Спадар Павел, вы казалі пра прыняцце дадатковых санкцый у адносінах да рэжыма ў Беларусі. Но бачым з прыкладаў папярэдніх санкцыяў, што яны вельмі доўга прымаліся, што гэты працэс вельмі даўгі. Вы не раз абураліся з гэтай нагоды. Ці зараз ёсць падзевы, што ў сувязі з апошнімі падзеямі гэтыя дадатковыя санкцыі могуць быць прынятыя крыху хутчэй, чымся ў папярэднія месяцы? У адносінах да таго, што сказаў амбасадар Злучаных Штатаў Амерыкі, важна падкрэсліць, што фактычна завершана праца ў рамках падрыхтоўкі справаздачы па маскоўскаму механізму, да якога далучылася 32 краіны сябры АБСЕ. І гэта фактычна ў дадатак той справаздачы, якая была падрыхтавана Бенедыктам яшчэ у 2021 годзе. Так што мы маем 2 дакументы. Але гэты дакумент, наколькі я зразумеў, з той інфармацыі, як сказалі маі калегі, перад эфірам, што ён менавіта заклікае дзейнічаць, бо фіксаваць злачынствы гэта адно, а вось менавіта дзейнічаць дзеля таго, каб прыцягнуць да адказнасці, гэта зусім іншае. І тут ёсць у нас праблема, бо гэты інструменты, як і санкцыі, знаходзяцца менавіта ў руках нашых партнёраў. Што тычыцца санкцый? Пры кожнай сустрэчы ў Страсбургу, у Еўрапейскім парламенце мы перадавалі асобны дадатак вось да гэтай справаздачы, каб не быць галаслоўным, па прымусовай дэпартацыі украінскіх дзяцей з удзелам Лукашэнкі ў Беларусі. Мы дадавалі дадатак, які тычыць Беларусь-Калія. Гэта тая праблема, якая сёння заблакавала прыняцце чарговага санкцыйнага пакету, дзе мы вельмі дакладна апісалі ўсю схему фінансавання, прыняцця рашэнняў менавіта Беларусь-Каліям па саўдзеле ў ваенных злачынствах кіраўніцтва гэтай кампаніі ў перамяшчэнні, незаконным перамяшчэнні украінскіх дзяцей у Беларусі. Я кажу, гэта ўжо залаты аргумент. Калі камусьці у еўрапейцаў, тых, хто лабуе, я кажу пра фірмы, кампаніі, арганізацыі, і зноў будуць працягваць гэта дзейнічаць. Прабачце тады, якія яшчэ аргументы ім патрэбны, каб перастаць лабаваць зняццё санкцый з Беларусь-Калія і адкрыць узгоднены ўжо санкцыйны пакет яшчэ напярэдадні першай гадавіны з пачатку вайны Расіі пры ўдзеле Лукашэнка супраць Украіны, бо ён заблакаваны менавіта з-за сітуацыі з Беларусь-Каліем. Да, 2 прозвішчы зараз апублікаваны. Я хочу прызнацца, што менавіта гэтыя 2 прозвішчы ўносіла каманда Народнае антыкрызіснае ўпраўлення. Гэта кіраўнік беларускай чыгункі і старшыня дзяржаўнага военно-прамысловага кабінета. Але адразу хочу сказаць, што першае, калі нас папрасілі Брюсселя прадставіць спісак, мы падрыхтавалі спіс 21 асобы. На жаль, пакуль у тым спісе, як перадаюць СМІ, я не ведаю, наколькі гэта праўда, кажется толькі пра 2 асобы. А увогуле мы перадалі еўрапейскай, это звязана з вайной менавіта, з агрэсіяй супраць Украіны. А увогуле за праваабарончую тэматыку, за тое, што дзеецца ў адносінах беларусаў, мы перадалі 340 прозвішчаў.
340. І гэта не просто прозвішча. Вы ведаеце, дата народзінаў, нумар пашпарта. Я ўдзячны Байполу, які дапамагае нам верыфікаваць усе гэтыя асобы. Гэта дасье на кожнага чалавека, якія злачынствы ён зрабіў, суддзя, які выносіў прысуды, каму даў прысуды, таму ж Мікалаю Клімовічу, які пазней памёр у турме. Усё гэта дасье, якое адпавядаюць усім стандартам Еўрапейскага Саюза. І ўсе яны знаходзяцца ў нашых партнёраў, у тым ліку ў Брусэлі. Пытанне да іх, ці яны могуць іх зрэалізаваць. І гэта таксама ставілі пытанні дэпутаты Еўрапарламента. Яны мне шчыра і адкрыта казалі, што яны таксама не задаволены тым, што ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі працяглы час не прымяняюцца чарговыя санкцыі, а ён не перапыняе злачынствы, а толькі нарошчвае іх. Чакацца б толькі, што гэтыя справы сапраўды пачалі дзейнічаць. Дзякуй вам вялікі за працу і за гэтую размову. Павел Латушка, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, быў у нашым эфіры. Ну, працяг тэмы палітвязняў у Гомельскім абласным судзе. Распачаўся суд над журналістам Еўгенам Меркісам, якога абвінавачваюць паводле так званых экстрэмісцкіх артыкулаў. За кратамі Еўген застаецца ўжо 240 дзён. Евген, як і Ларыса Шчыракова, это адны з самых пераследаваных журналістаў за мінулыя гады, я бы так сказаў. Бо калі у беларускіх уладаў з'явіўся артыкул за супрацоўніцтва з замежнымі медыя без акрэдытацыі, дакладней, яны так трактавалі гэты артыкул, найбольшыя рэпрэсіі тычыліся журналістаў менавіта ў рэгіёнах. Евген і Ларыса Шчыракова, яны хадзілі заўсёды на акцыі, асвятлялі в Гомелі культурніцкія падзеі, грамадскія мерапрыемствы. І у невялікім горадзе, нават такім вялікім і з другого боку невялікім, як Гомель, яны былі заўсёды на прыцэле, на выдавоку, і калі адбываліся нейкія мерапрыемствы, іх спрабавалі затрымаць, там інтэрніраваць папярэдне. Шмат разоў апынаўся за кратамі Евген і за журналісцкую, і за культурніцкую сваю дзейнасць. І цяпер вот так гісторыя склалася, што магчыма быў нейкі спадзеў адысці ад журналістыкі і тым самым застацца на волі, не з'язджаць з Беларусі. Але мы бачым, што ўлады пераследуюць всіх, хто штосьці рабіў для выданняў, да, хто працаваў у 2020 годзе і раней. Цяпер яны все пад прицелам, да, пад вот этой вот магчымасцю трапіць за краты. І, в прынцыпе, калі ты уже трапляеш в рукі, сілавікі навешваюць на тебе розныя абвінавачанні. Ну і спартовая тэма ў нашым выданні. Салікорскі «Шахтёр» пазбаўлены звання чэмпіёна Беларусі па футболе за 2022 год. Таксама самы заможны футбольны клуб краіны аштрафавалі на 370 тысяч беларускіх рублёў і пазбавілі 30 ачкоў у турнірнай табліцы бягучага сезону. Дзесяткі гульцоў дыскваліфікаваныя. Гэта звязана з расследаваннем, якое пацвердзіла, што «Шахтёр» у мінулым сезоне ладзіў дамоўныя матчы і плаціў іншым камандам для забеспячэння патрэбных вынікаў. Пастанову вынес кантрольна-дысцыплінарны камітэт АБФФ пасля вывучэння адпаведных матэрыялаў следчага камітэту. Таксама Беларуская федэрацыя футболу прымяніла санкцыі да клубаў «Энергетык БДУ», «Белшына», якія бралі у прадстаўнікоў «Шахтёра» грошы. Алесь Баразенко, спартовы аглядальнік «Белсату» у нашай студыі з'явіўся ўжо. Прывітанне, добрый вечар. Прывітанне. Беларуская федэрацыя футболу вынесла самае гучнае рашэнне ў гісторыі беларускага футболу, піша сёння выданне «Прэсбол». Ці ты пагадзіўся з такой фармулёўкай? Сапраўды, яно самае гучнае, і ў гэтым яно вельмі дзіўнае, таму што дагаварныя матчы, стымуляцыя так званая, гэта не новая з'ява абсалютна ў беларускім футболе. Гэта тое, што ўжо не раз было нават даказана, былі судовыя працэсы, у тым ліку і крымінальныя, непасрэдна працэсы ў дачыненні тых, хто арганізоўваў гэтыя дагаварныя матчы. І тут вельмі цяжка разумець, чаму менавіта вось такое рашэнне, таму што яно прымалася фактычна у нейкай таямніцы, няма нейкага падрабязнага тлумачэння, у якіх матчах гэта была проста стымуляцыя, у якіх гэта былі дагаварныя. Хто непасрэдна прымаў удзел. Вось гэты спіс... Справа засакрэчана, фактычна. Ну, прынамсі, пакуль грамадскасці гэта не паказана абсалютна ніяк. То бок мы можам толькі здагадвацца, апераваць нейкімі інсайдамі, але вось нейкай такой
структурнасці і доказнай базы пакуль заўзятарам не было пададзена, таму вось з'яўляюцца тэорыі пра тое, каму гэта можа быць сапраўды выгодна, таму што паўтаруся як бы наяўнасць дагаварных матчаў і, скажем так, непразрыстых схемаў у беларускім футболе гэта абсалютна не сакрэт і гэта не новая з'ява. Чаму менавіта цяпер, чаму менавіта супраць у асноўным Шахцёра як бы чэмпіёна Беларусі. Так, ну цяпер ужо былога чэмпіёна Беларусі. Алесь, ты сказаў пра тэорыі, але яшчэ прапаную спадарству паслухаць адно меркаванне пра стаўленне да пакарання салігорскага Шахцёра. Менавіта распавёў беларускі футбольны трэнер Олег Дулб. Давайте послухаем. Это решение, это приговор белорусскому футболу. Единственное, что это решение, оно опоздало на 7 лет. Это вот первое, когда договорники были в 2016 году. И вот когда вскрывались факты, на мой взгляд, отреагировали, ну, скажем так, ну, по-детски, совсем по-детски. Там наградили непричастных и наказали невиновных. Поэтому это имеет свои последствия сейчас. И решение, это не сказать жесткое, это, не, ну, это, скажем, ничего не сказать. Но в каждый отдельный случай нужно разбираться, что там, как им и вообще. Потому что я знаю, там, некоторых игроков знаю, и непонятная история, там, например, за что их дисквалифицировали. Просто брались для количества, или потому что Динамо Минск не стала чемпионом, а они как-то помешали этому. Может быть так. Ну, до речі, про Динамо Мінськ узгадуємо сьогодні, тому що калісьці Лукашенко сказав, що Динамо Мінськ мусить стати чемпіонами. І, власна, основна ось причина, як кажуть, ось гэтай справи полягає на тим, що Динамо Мінськ не могла гуляти у європейській лізі. Ці ты падтрымліваеш таксама такую тэорыю? Слухай, ну гэта вось паказчык таго, што адбываецца ў прынцыпе ў беларускім футболе, у беларускім спорце, у беларускім грамадстве. Нават калі там усё чыста, гэтая сістэма настолькі сябе дыскрэдытавала, што мы просто ўжо нават не можам паверыць, што вось просто ўзялі і сапраўды пакаралі тых, хто рабіў нейкія дагаварныя матчы. Наконт таго, што Дынамо не магло гуляць у еўракубках, цяпер будзе, дык які сэнс? Гэта, ну, першы раунд, вылет ад каманды з Мальты, ну, окей, як бы, яны яшчэ больш, як бы, пакажуць ганьбу сярод, не знаю, там, заўзятараў Беларусі, пакажуць гэтую ганьбу цяпер не толькі на унутраны рынок, а яшчэ і на знешні. Ну, окей, калі ў гэтым была мэта таго, каб просто зрабіць з беларускага футбола нейкае пасмешышча, ну, окей. Ну, власна, калі мы кажам пра тое, што ўсё ў сучаснай Беларусі робіцца не заўсёды дзеля справядлівасці, мы паговорылі яшчэ з адным экспертам, каму можа быць выгадная сітуацыя з санкцыямі супраць салігорскага Шахцёра. Давайте паслухаем і вернемся ў студыю. Гэта выгодна толькі мінскаму Дынамо, якое не магло ўдзельнічаць у еўракубках. Ну, вось так. Паверыць тое, што раптам у Беларусі запанавала нейкая справядлівасць, захацелі зрабіць ачышчэнне. Ну так, гэта, я б гэта паверыў, калі б былі прыняты яшчэ дадатковыя меры да іншых асоб. Але ўсё ж такі пакаралі толькі тых, хто пад рукой, хто навідавоку. І мы бачым, хто тут у плюсе. У плюсе мінскае Дынамо, якое атрымала гарантаваны ўдзел у еўракубках, пазбавілася сур'ёзнага канкурэнта у барацьбе за тытул на гэты сезон. Ну і, ў прынцыпе, Кавальчук, як куратар праекта, спрасціў сабе вельмі задачу. Ёсць яшчэ іншае меркаванне. Вось, да прыкладу, экс-галоўны трэнер Шахцёра Сергей Тушоеў кажа у інтэрв'ю аднаму з выданняў спартовых: магу сказаць, паклаўшы руку на сэрца, для мяне гэтае рашэнне шок. Якія там могуць быць дамоўныя матчы? Як я чытаў у прэсе, гэта магло быць праз гульню з Белшына, але я тады ўжо з'ехаў. Альбо, да прыкладу, яшчэ галоўны трэнер бабруйскай Белшыны Альберт Рыбак кажа пра тое, што не магу зразумець, за што пакаралі, ніякіх гульняў мы не здавалі. Атрымоўваецца, што людзі нават самыя не ведаюць, за што іх пакаралі. Ну, так, бо гэта тое, пра што я казаў, што пакуль няма ніякага падрабязнага тлумачэння, вельмі дзіўна, бо сапраўды як бы тут трэба падзяляць, што ідзе размова пра некаторыя матчы, дзе была стымуляцыя, то бок калі трэці клуб даваў, стымуляваў вынік, як бы не прымаючы ўдзел у матчы непасрэдна. А пра матч Шахцёр-Белшына, які скончыўся 4-1 на карысць салігорцаў, кажуць менавіта як пра дамоўны. І гэта таксама выглядае вельмі дзіўна, таму што любы, хто
трошки разумее у тым, што прынята чамусьці называць беларускім футболам, той скажа, што Шахцёр і так мусіць выносіць белшыну пры абсалютна любых як бы раскладах і не магу, ну як бы калі рабіць нейкі матч дамоўным, калі плаціць грошы за тое, што ты дакладна пераможаш, то не з такім супернікам хіба што. Ну і сапраўды, але дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадарства Александр Баразенко, спартовы аглядальнік Белсату, быў у нашай студыі. Ну а мы яшчэ да адной тэмы звернемся. У Киеве адкрылі беларуска-украінскі хаб. Галоўная мэта фармавання цэнтралізаванай пляцоўкі для дыялогу, узаемадапамогі і валанцёрскага руху беларусаў Украіны. У прыярытэце таксама дапамога ЗСУ і беларускім добраахвотнікам на фронте. Давайте послухаем. Любой не только белорус может прийти на Ереванскую 30, испытать допомогу, звернуться до нас по почте, по телефоне, идти у соцсетках. Будемо докладати максимум зусиль. Мы будем прыкладаць максімум высілкаў для інфармавання як беларусаў пра тое, што адбываецца ва ўкраіне, так і украінцаў пра ўнёсак беларусаў у нашу перамогу. Беларускі кінарэжысёр Алексей Палуян, які зняў такія фільмы як «Кураж» і «Возера радасці», стаў сябрам еўрапейскай кінаакадэміі. Добрая нагода, каб паразмаўляць з Алексеем, і ён ужо зараз з намі на сувязі. Алексей, вітаю вас і, канешне ж, перадусім віншую. Першае пытанне, канешне, што уласна гэта значыць для вас і для беларускага кіно і для беларускіх кінатворцаў? Па-першае, не хочацца рабіць з гэтага вельмі вялікую падзею. Гэта азначае, што калі рэжысёр здымае кіно, якое становіцца заважным у заходняй Европе, яго запрашаецца стаць сябрам еўрапейскай кінаакадэміі. Так сталася са мной. Я вельмі рада, гэта вельмі прыемны і сімвалічны крок. Вельмі хочацца, каб ўсё больш і больш нашых беларускіх незалежных кінарэжысёраў і кінамастакоў станавіліся сябрамі еўрапейскай кінаакадэміі. Чаму гэта прыемна? Гэта прыемна таму, што беларускае кіно незалежнае ўжо заўважана на вельмі высокім прафесійным узроўні, на ўзроўні, які мае, то бок, стаць сябром беларускай кінаакадэміі, еўрапейскай кінаакадэміі азначае, што стаць у камандзе з такімі знакамітымі рэжысёрамі, умоўна кажучы, Вім Вендерс, як Вернер Герцог і гэтак далей. Вось чаму гэта сімвалічна, таму што Беларусь вяртаецца, дзе і належыць яе месца в еўрапейскую культуру. Это адбываецца інтэграцыя беларускага кіно ў еўрапейскай кінаінстытуцыі. Гэта вельмі прыемна. Мы таксама радуемся за вас і, канешне, за нашых творцаў, што яны ўсё часцей патрапляюць ўсё такія вельмі важныя кінематаграфічныя структуры, як Еўрапейская кінаакадэмія. Ведаем таксама, што вы зараз, Алексей, працуеце над новай стужкай. Гэта паўнаметражны гульнявы фільм з працоўнай назвай «У чаканні Бернау». Можа быць, крышачку распавядзіце, пра што гэта будзе фільм і як ідзе працэс над ягоным стварэннем. Так, насамрэч, я ўжо амаль 3-й год працую над сцэнаром да гэтага фільма. Ну, пакуль мы знаходзімся ў стадыі перад прадакшнам, то бок стадыя, калі сцэнар амаль скончаны, пачынаецца праца над пошукам акцёраў, лакацыі, каманды. Я спадзяюся, вельмі спадзяюся, што мы цягам год, а можа нават 2, калі ўсё складзецца, пачнем здымкі. Здымкі, хутчэй за ўсё, будуць у Варшаве. Вось гэта праект, які апавядае гісторыю, якая адбылася ў
2020 годзе ў Беларусі, вось, і якая мае таксама магчымасць і карані зразумець, вось, як і дзе апынуліся наші чыноўнікі, якія зараз знаходзяцца ва ўладзе. То бок гэта аналіз кар'еры такіх людзей. Вось, і як дыктатура і умовы дыктатуры змяняюць чалавека. Што ж, з нецярпеннем мы будзем чакаць гэтай стужкі, а вам зычым поспехаў. Дзякуй вялікі за тое, што знайшлі час. Бачым, што вы зараз у падарожжы, у дарозе для таго, каб выйсці да нас у эфір. Спадарства Алексей Палуян, беларускі кінарэжысёр, быў з намі на відэасувязі. Ну а мы яшчэ да адной тэмы напрыканцы нашага выдання звяртаемся. 500 выданняў якаснай міжнароднай аналітыкі. У эфіры Белсату выйдзе юбілейны міжнародны тэлечасопіс пра свет. Ужо 13 гадоў штоднёва журналісты праграмы асвятляюць галоўныя падзеі, што адбываюцца вакол Беларусі, якія могуць змяніць жыццё ўнутры краіны. Давайте паглядзім разам. Вітаю, сябры, вы глядзіце пра свет. Мы распавядзем пра то, як выглядае сучасны свет. З вами Сергей Пелеса. Пачынаем. Тэрарыст нумар 1 Усама Бін Ладен забіты. Эксперты прызнаюць, што ўсе спробы мірнага урэгулявання праваліліся. Самое танное узброение, якое есть у России, это человечья жизнь. Выкраданне людзей, забойствы, крымінальны пераслед, обшукі. Гэтаму супраціўляцца можна толькі сілай. Ніякага закону няма ў гэтай краіне. 500 раз у эфіры. Прасвет працуе для вас ужо 13 гадоў. Вы змушаеце мене говорити. Вы примушаете меня казать про пэўныя таямніцы. Да, это я все сорганизовал, я и есть заказчик. Наша историческая территория, там проживают русские люди. Они оказались в опасности. Это еще один миф, который не соответствует действительности. Самая якасная міжнародная аналітыка. А зараз кароткі агляд топ-навінаў тыдня. Поэтому вы не расслабляйтесь. Сёння ў гэты час у гэтым месцы давайте ўсё пачнем спачатку. Шточацвер на Белсаце о 21:30. Мы не расслабляемся. Сергей Пелеса, аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы «Пра свет», ужо з'явіўся ў нашай студыі. Вітаю і віншую з юбілейным выпускам праграмы «Пра свет» на Белсаце. Вітанне, дзякуй. 500 выпускаў выйшла. Як вы падлічылі гэта? Вы што, з першага дня вырашылі, так вот будзем лічыць, колькі праграмаў выйдзе? Тут акурат няма вялікай інтрыгі, гэта досыць проста, бо як бы в сістэме камп'ютарнай, якая плануе эфір праграмаў, там все улічана і можна не правяраць, просто пэўны момант ты бачыш, што 499, 500, такі гадзіннічак, як бы лічнік, он выскоквае, так і ты гэта бачыш. Вось за гэтыя 13 гадоў мы можам казаць пра тое, што беларусы, ну, можа быць, у нейкай ступені сталі лепш разумець міжнародную палітыку і геапалітычную сітуацыю вакол Беларусі, ці не зусім? Я бы сказаў, што за гэта 13 гадоў роля міжнароднай Беларусі значна павялічылася. І гэта як бы кепская навіна для нас. Хутчэй кепская. Ёсць добрая навіна у выніку пратэста, у выніку рэвалюцыі 20-го года. Беларусы сталі вядомымі ў свеце, так? Так, як ніколі дагэтуль. Так, як ніколі раней за незалежную гісторыю Беларусі. Это з аднаго боку, але з другого боку кепская навіна гэта тое, што ў выніку гібриднай акупацыі Беларусі, у выніку суудзелу рэжыму Лукашэнкі ў вайне, Беларусь стала вядомая з гэтага кепскага боку у свеце. Ці можам мы зараз таксама казаць пра тое, што Беларусь па-ранейшаму, нягледзячы на тое, што гэта міжнародная праграма, застаецца ў фокусе вашай праграмы? Так, у нас як бы не зусім міжнародны агляд, гэта пачыналася як міжнародны агляд, так, у нас было шмат замежных навінаў, але пэўны момант, праз некалькі год мы дайшлі да таго, што беларусы досыць ізаляваны. Беларусы не вельмі цікавяцца чыста міжнароднымі справамі, далёкімі ад справаў беларусаў. Беларусы гэта людзі, якія цікавяцца тым, што адбываецца ў суседа, у суседнім горадзе, у суседняй дзяржаве. І таму мы канцэнтруемся на справах, на глыбокіх працэсах, на нейкіх з'явах, якія тычацца беларусаў. Тое, што ўплывае на жыццё беларусаў. Часам гэта можа быць падзея, гэта можа быць нейкі канфлікт, які далёка геаграфічна адбываецца, але ён мае ўплыў на беларусаў.
Сергей, у інтэрв'ю нашаму сайту belsat.eu ты узгадываў самыя цікавыя, нечаканыя і смешныя моманты, якія здараліся падчас здымак вашай праграмы. Магчыма, таксама тэлегледачам будзе цікава пра іх узгадаць. Так, конечно. Ну, праца міжнародных журналістаў гэта ж не толькі праца перед маніторам, так. Гэта праца, калі трэба выйсці з зоны комфорту, перайсці ў іншую зону, паехаць камандзіроўку, часам там за мяжу, так, і сутыкнуцца з палітыкамі, з лідарамі міжнароднымі, але таксама і з лукашэнкаўскімі чыноўнікамі. У нас, у журналістаў Белсату, вельмі абмежаваныя магчымасці сустрэцца твар у твар з лукашэнкаўскімі чыноўнікамі, асабліва апошнім часам, так. Такой магчымасці практычна няма. І вось этой сітуацыі, калі ты сутыкаешся з чыноўнікамі Лукашэнкі, з медыямі прапагандысцкімі лукашэнкаўскімі, яны заўсёды выклікаюць нейкую калізію, нейкую кур'язальную сітуацыю. Ну, напрыклад, я вось дамовіўся на інтэрв'ю з міністрам замежных спраў Літвы, былым Лінасам Ленкявічусам, так? Ён выходзіць з саміту Еўразвяз Усходняе партнёрства, і да яго кідаецца пара журналістаў АНТ. Мы бы хотели у вас интервью взять. А я до гэтага з ім дамовіўся загадзя. То есть он выйшаў, я яго чакаў, мы прывіталіся. І ў гэты момант такі ідыёцкая паводзіна АНТшнікаў. І іх двое было, так? І мне прыйшлося лезть не локцем, іх адштурхоўваць, сказать, хлопцы, вы прабачце, канешне, але гэта я дамовіўся з міністрам. А калі вы хочаце, я магу вам дазволіць, вы побач станьце, вось, я буду з ім размаўляць, а вы побач станьце і здымаеце. Але сваіх пытанняў не задавайце. Гэта ўжо ваша праблема. Калі ён пагодзіцца, то можете, але самае дурное ва ўсім гэтым, што гэта бачыць заходні палітык, што гэты пэўны канфлікт ён адбываецца на вачах гэтага палітыка Ленкявічуса. Вось такая забаўная сітуацыя, звязаная не з чыноўнікамі, але, напрыклад, з чыноўнікамі ад нас уцікаюць. Ну, это вядома, так? Калісьці Макей так уцякаў ад Ігора Кулея, калі я не памыляюся. А вот ад мяне Макей не уцікаў. Ну, я за ім, правда, не ганяўся. Макей, калі быў на саміце Усходняе партнёрства Еўразвяз у 19 годзе, юбілейным, гэты быў перыяд за год да рэвалюцыі, да выбараў, выглядала ўсё больш-менш стабільна для рэжыму, так? І Макея намовілі калегі з іншых медыяў выйсці да прэсы і даць вялікую такую прэс-канферэнцыю, імправізаваную. Я задаў Макею, здаецца, 3 пытанні. Фактычна все, што ў мяне былі. Я быў шакаваны, наколькі ён быў адкрыты. Гэта ніякае не выбельванне Владимира Макея. Вядома, што гэта чалавечы твар дыктатуры на экспарт створаны, да? Што гэта такі, скажем так, вычвараная так дыпламатыя лукашэнкаўская, але ён адказаў на ўсе пытанні. Гэта здзівіла. Ніхто з лукашэнкаўскіх чыноўнікаў дагэтуль не адказваў фактычна на ўсе пытанні Белсата. Міністр Снапкоў, міністр эканомікі ў Вільні ад нас уцікаў. Калі ўбачыў, што мы хочам яго зняць, ён проста падарваўся і ўцёк, бег, мы за ім беглі з камерай. Вось такія сітуацыі былі. Мы рабілі засады, напрыклад, на вайсковых аташэ, якія былі трошкі пасля ўплыву алкаголя, так? І мы на беларускага аташэ ў Польшы мы зрабілі засаду, знялі яго, он быў шакаваны проста гэтым, так? Таму заўсёды гэта, калі ты сутыкаешся з імі, ты не проста здымаеш матэрыял, але ты паказваеш ім таксама, што вы не на тэрыторыі кантраляванай рэжымам Лукашэнкі, так? Вы на іншай тэрыторыі, вы ў вольным свеце, і журналісты маюць права вам пытанне задаваць, а вы павінны хоць нешта адказаць. Так, альбо зрабіць выгляд, што могуць адказаць на нейкае пытанне, бо часамі чыноўнікі не хочуць, і тады, вось як, да прыкладу, ты прывёў прыклад, уцякаюць, так? Яшчэ адна тэма, якую нам бы хацелася б закрануць у рамках сённяшняй размовы, вось з табой, конечно, Украіна і Вялікая Брытанія, як вядома, пацвердзіла перадачу Кіеву дальнабойных ракетаў Storm Shadow, і пра гэта заявіў міністр абароны гэтай краіны Бен Уоллес. На ягоную думку, гэта сумерный отказ на эскалацию с боку России. Давайте послухаем и вернемся до размовы. Украіна мае права быць у стане абараніць сябе. Выкарыстанне Storm Shadow дазволіць Украіне адкінуць расійскія сілы, якія базуюцца на суверэннай украінскай тэрыторыі. Я ўпэўнены, што Палата грамадаў зразумее, калі я не буду паглыбляцца ў падрабязнасці. Але хоць гэтая зброя дасць Украіне новыя магчымасці, чальцы палаты павінны прызнаць, што гэтай сістэмы не з адной лігі з расійскую гіпергукавую ракету «Кінжал» або іранскімі беспілотнымі лятальнымі апаратамі «Шагет», ці нават з крылатую ракету «Калібр» з далёкасцю палёту больш за 2000 кіламетраў. А гэта прыкладна ў 7 разоў больш, чым у Storm Shadow. Расія павінна прызнаць, толькі ейныя ўласныя дзеянні прывялі да таго, што такія сістэмы былі прапанаваныя Украіне.
Там яшчэ дадам, была гаворка, што гэтыя ракеты Украіна можа прымяніць толькі на суверэннай тэрыторыі Украіны, а паколькі Украіна прызнае Крым украінскім, то што, да пабачэння Крымскі мост? Ну, настолькі малая ракета не знішчыць Крымскі мост. Яна можа яго пашкодзіць, але гэта не мае вялікага сэнсу, акрамя псіхалагічнага. Цэлямі гэтай ракеты будуць зусім іншыя аб'екты. Гэта будуць вайсковыя аб'екты. Прычым я не думаю, што гэта будуць нафтавыя сховішчы ці нейкія склады, бо на такі аб'ект можа даляцець нават меншы дрон, скажем так. Больш танная зброя. Гэта спецыфічная зброя, якая будзе атакаваць, я думаю, чыста вайсковыя аб'екты, фартыфікаваныя. Яна прабівае бункеры нават, она можа бункер прабіць. Напрыклад, бункер камандавання штабы по Чорнаморскага флоту, штабы сухапутных войскаў расійскіх в Крыме і любыя камандныя аб'екты. Я думаю, што гэта будзе галоўным, як бы так. І тут трэба будзе, як бы, ну тут галоўны эфект будзе не нішчэнне аб'ектаў, скажем так, лагістычна-камунікацыйных ці паліўных, так, а хутчэй нішчэнне каманднай інфраструктуры і псіхалагічнага ўздзеяння. То есть мы можам вас дастаць. Яна нават, украінцы нават не мусяць страляць гэтай ракетай. Расейцы, разумеючы, што яны ёсць, ім давядзецца адвесці свае аб'екты за гэты 200-250 кіламетраў, а можа і болей, бо ёсць версія гэтай ракеты, якая б'е на больш чым 500 кіламетраў. Вось, канешне, украінцам пакуль што гэта не патрэбна, бо гэты запіс, так, толькі па тэрыторыі акупаванай Украіны. А гэта азначае, што гэта фактычна Крым. Галоўнае, каб пад ударам стаў Крым. Фактычна гэта ракета, як бы, ну, я без перабольшвання хацеў бы сказаць, што гэта ключ да Крыма. Я думаю, што дзякуючы гэтаму украінцы атрымліваюць рэальны шанец зайсці ў Крым. Дарэчы, яшчэ вось кажучы пра апошнія падзеі вакол Бахмуту, сёння таксама стала вядома, што расейцам не ўдалося там прарвацца фактычна не на там 10 альбо 100 метраў, як кажа спадар Евген Прыгожин. І многія тут гадаюць, ці сапраўды вось альбо з Запарожжа, альбо з Крыма пачнецца гэты контрнаступ. У цябе ёсць меркаванне, як гэта можа быць адбывацца? Я недавно записываю інтэрв'ю з Тарасам Березаўцом, гэта вядомы украінскі вайсковец цяпер, а ў мінулым, та і цяпер зрэшты ён, я думаю, ютубер, блогер, палітычны журналіст. І я быў здзіўлены, бо я не пытаў пра контрнаступ яго наўпрост, але ён адкрыта сказаў, што ну, галоўны кірунак гэта поўдзень, гэта шлях на Крым. То бок ён гэтага не хавае. Канешне, гэта можа быць дэзінфармацыя, так? Але як бы відавочным з'яўляецца факт, што галоўнае гэта перерезаць шлях сухапутнай камунікацыі з Расіяй кантынентальнай на Крым праз тэрыторыю Украіны. Гэта галоўная мэта украінцаў. Я думаю, это можа быць не адзіная мэта, гэта можа быць адна з, але мне падаецца, што гэта галоўнае. І там ужо ёсць нюансы, як гэта будзе выглядаць. Ці гэта будзе удар на Марыуполь, ці на Мелітополь, ці нейкі іншы варыянт, так, але гэтага проста не пазбегнуць. Яны мусяць дайсці да Крыма. У нас не так шмат часу застаецца. На твой погляд, чаго больш за ўсё трэба зараз баяцца расейцам ад гэтага контрнаступу? Чаму варта ім чакаць? Я думаю, што расейцам трэба баяцца, расійскаму камандаванню трэба баяцца маральнага духу расійскіх жаўнераў. Так? У меня склалася такое ўражанне, што вось памятаеш, калі быў наступ гэты першы вялікі украінскі на ўсход ад Харкава, ізюмскі контрнаступ, так? Я размаўляў з жаўнерамі, яны казалі украінскімі, што яны разлічвалі тады прыкладна на 30 кіламетраў. А калі паглядзець на мапу, то гэты кавалак, які украінцы вызвалілі, ён прыкладна удвая больше, а можа нават і большым удвая. Это значит, што украінцы самыя не верылі ў свае магчымасці. То бок, калі яны ўжо прарвалі фронт, то ён пасыпаўся. Расейцы пачалі бегчы. І таму і тут можа быць падобна. Калі яны толькі прарвуць фронт, хаця бы на вузкім нейкім адрэзку, я думаю, што абарона расейцаў можа пасыпацца, і вось гэтага павінны баяцца расійскія генералы і Путін, што расійскія жаўнеры проста пабегуць. Я думаю, яны гэта ўжо нават цяпер адчуваюць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Сергей Плеса, спадарства, нагадаю, аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы «Пра свет» на Белсаце быў у нашай студыі. Ну а у нас на гэтым усё. Дзякуй за ўвагу. Віталь Бабін быў з вамі цягам апошняй гадзіны. Да сустрэчы на Белсаце.